Зараз мы з вами знаходзімся ў горадзе Навагрудку ля сувенірнай крамы «Навагрудскія сувеніры», што знаходзіцца непадалёку ад будынка Белгостраха па вуліцы Малы замак 4. Насупраць крамы ёсць паркоўка і таксама за крамай ёсць паркоўка заезд з вуліцы Першамайскай. У краме можна набыць сувеніры, старажытныя рэчы, а таксама замовіць экскурсію па Навагрудку і яго ваколіцам. Накіроўваемся ў краму, паглядзім, што там продаецца і пачым. У краме «Навагрудскія сувеніры» большасць вырабаў зроблена навагрудскімі майстрамі. Гліну вырабляюць навагрудскія ганчары. Куфлі для піва, келіхі для віна. Калі хтосьці пацяне віна з такога келіха, то і стане вось такім. Збаны. Навагрудскія цесляры. Вычэсваюць розныя палотны з выявамі горада Навагрудка і не толькі. Навагрудскія мастакі пішуць пейзажы з выявамі Навагрудка. Сучасныя і тыя, якія адышлі. Карціна Грэка з выявай возера Свіцязь. Карціна Кузнецова. Дарэчы, гэты мастак прыйшоў з вайны з адным вокам. У краме можна набыць таксама майкі з выявамі нацыянальнай сімволікай, жаночыя кашулі, плацья. Все гэта выраблена са льну. Магніцікі з выявамі Навагрудка. Вырабленыя з гліны, з дрэва, з гіпсу. Таксама з гіпсу мясцовы майстар вырабляе вось такія вось падстаўкі. Падручкі да галоўкі. У выглядзе вежы Навагрудскага замка шчытоўкі. Розныя лялькі. Нібыта дзед Барадзед сядзіць. Прадстаўнікі нацыянальнай большасці даваеннай горада Навагрудка, габрэі, розных прафесіяў. Таксама дзяўчына з Навагрудка ш'е розныя лялькі. Са старажытных рэчаў тут прадстаўлены патэфоны, даваенныя, пасляваенныя. Пад патэфоны раней людзі адпачывалі, а для адпачынка яны выкарыстоўвалі. Падчас адпачынка яны выпівалі. Ды немала. Все гэта выпівалася з келіхаў, якія вырабляліся на шклозаводзе Нёман. Людзі танчылі. Для танцаў былі баяны ды гармонікі. Старажытныя відэльцы, лыжкі, значкі. Сведкі мінулых часоў. Ну і, канешне ж, калекцыя старажытных
гадзіннікаў. Для ўпрыгожвання свайго інтэр'еру тут можна набыць фарфоравыя статуэткі. Бюст Міцкевіча. Усё гэта калісьці набывалася за грошы, якія раней былі ў абароце у нашай мясцовасці. Затуль калісьці вылезуць шпакі. Вожык у тумане. Пра нашу мясцовасць можна даведацца з літаратуры, якая прадаецца ў нашай сувенірнай краме. У Навагрудку адсутнічае кніжная крама, а ёсць толькі невялічкія шапікі, дзе продаецца літаратуру па Навагрудку, Беларусі і не толькі. Сувенірная крама «Навагрудскія сувеніры». Купляйце Навагрудскае. Шчыра запрашаем вас. Навагрудскі каваль скаваў лекі ад галавы.